Выратаваў пажарны апавяшчальніку, Краснаполі адбыўся пажару ў двухккватырным жылым доме. Калі супрацоўнікі службы 101 прыбылі да месца здарэння будыны гарэў адкрытым полем, жыхары знаходзіліся на вуліцы. Братавальнікі высветлілі, што ў моманту згараня у адной з кватэр спрацаваў пажарны апавяшчальнік, які разбудзіў гаспадароў. Яны самастойна пакінулі дом. Жыхары іншай кватэры прачнуліся ад трэску і таксама паспелі выбегчы з дому. Спецыялісты мяркуюць, што ўзгаранне магло адбыцца з-за кароткага замыкання электраправодкі.